Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыя для вас працуе Зміцер Лукашук. І гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКантакце, на канале YouTube. Праймерыз па абранні адзінага кандыдата ад апазіцыі рушыць далей, але ўжо без Ганны Канапацкай. Замест пасведчання кандыдата ад у адзіныя ёй паказалі чырвоную картку. Найперш за нібыта страту даверу. Пра тое, якія прэтэнзіі ёсць да Ганны Канапацкай і ці апраўданыя яны, мы сёння і пагаворым з нашымі гасцямі ў студыі. А гэта сама Ганна Канапацкая і выканаўца абавязкаў каардынатара штаба народнага галасавання, першы намеснік старшыні БСДП «Грамада» Алексей Сігаев. Алексей. Дмитрий, можно единственное тогда расставить все точки над «и» перед сегодняшним разговором? Если вы помните, во вторник у нас с вами был анонсирован эфир в 15 часов, о котором мы договаривались с вами еще на прошлой неделе. Этот эфир был анонсирован в том числе мной с участием Николая И.О. Козлова. Козлова. Да. Он отказался. Я бы хотела узнать все-таки причины, по которым он это сделал, чтобы. Скажем так, адным сказам, что ён не хоча паніжаць планку, удзельнічаючы з вами у дыскусіях і разборках. Очень хорошо. Тогда я могу вот сейчас публично заявить, что, посмотревши ваше видео, в том числе с бывшим руководителем партии Лебедько, я понимаю, что то видео, которое они разместили на официальном партийном канале, является оскорбительным, нарушает законодательство Республики Беларусь. И для того, чтобы он не снижал планку, мы встретимся с ним в зале судебных заседаний. Такім чынам, толькі што Ганна Канапацкая сказала, что будзе падаваць на Анатолія Лябедзьку ў суд. Я сказала, что мы встретимся с этими людьми в зале судебных заседаний и посмотрим, насколько планка их порядочности, пристойности и соблюдения закона велика. Ну, вот юрыст адразу. Я сказаў по-простому, что будзе падаваць заяву аб абароне сваёй гонару, годнасці. Я сказала то, что я вам хотела сказать. Если вы слышали только это. Такім чынам, наступная сустрэча Ганны Канапацкай і Анатолія Лябедзькі будзе ў зале судового пасяджэння. Вы опять неправильно интерпретировали мои слова. Хорошо, повторите, каб зразумелі нарэшце ўсе, як кажуць. Давайте тогда мы, может быть, все-таки вернемся непосредственно к сегодняшней теме нашего разговора. Все остальное вы тоже услышите, в том числе, я надеюсь, в эфире Еврорадио. Дзякуй вялікі. Давайте вернемся да тэмы нашай размовы і вернемся да, так бы мовіць, прычын нерэгістрацыі. Мы учора з Алексеем і з Рыгорам Кастусёвым абмяркоўвалі гэтую пытанне, дакладней, я слухаў тое, што яны мне кажуць. Давайте, наколькі я ведаю, Ганна Анатольевна не прысутнічала учора на вот гэтай прэс-канферэнцыі, калі уручалі пасведчанні кандыдатаў на праймерыз. Асноўны пункт прэтэнзіі да Ганны Канапацкай, што стала прычынай яе нерэгістрацыі? Яна не атрымала кансэнсусам падтрымку тых арганізацый, якія арганізавалі гэтую працэдуру народнага галасавання. Гэта здарылася з-за чаго? Вот агучылі, скажем, вот вы можете, ну, сказаць, як нават зараз як не выконваючы выканаўца абавязкаў кіраўніка штаба, а як прадстаўнік, першы намеснік старшыні партыі «Грамада», якая галасавала супраць Ганны Канапацкай, якія прэтэнзіі у вас? Давайте пачнем з таго, что насамрэч буду казаць толькі за БСДП, за АГП гаварыць нічога не буду. Да, толькі за сваю партыю, калі ласка. Калі мы разглядалі пытанне, як галасаваць, то натуральна паўсталі моманты, а што рабіць, бо ёсць і фармальны бок, что не было 200 подпісаў тых, якія адпавядалі патрабаванням. То бок было здадзена 224, з іх пэўная частка не была запоўнена, не было месца ў рэгістрацыі. Гэта фармальны бок. Вось. А далей нефармальны бок: мы ўзялі тое, што Ганна Анатольевна публічна выказвала вось у соцсетках і ўсё астатняе, яно ніяк не дапамагала узмацненню давера паміж структурамі. Яшчэ раз нагадаю, што гэта кааліцыйная супраца, і так ці інакш сэнс вось гэтых Нашых далейшых намаганняў гэта ў тым, што збор подпісаў гэтых 100 тысяч, неабходных для рэгістрацыі прэзідэнтам, збольшага павінен быў рабіць актыў нашых партый. Ганна Анатольеўна, я думаю, што першая гэта прэтэнзія да вашых подпісаў. Вось толькі што прагучала: 224 подпісы былі здадзены, і частка з іх была прызнаная, ну, скажем, неадпаведнай ці несапраўднай, ці як правильно сказаць. З гэтых подпісаў не ўсе адпавядалі крытэрам, якія пастаўленыя былі. Во-первых, да. Во-первых, я хочу сказать, что на сегодняшний момент у меня нет никаких документов, подтверждающих либо мое участие, либо мое исключение из данной процедуры. Мы это тоже оговаривали. Вы принесли с собой паперу, где написано с подписями: «Ганна Конопадская выключена с процедуры праймериз»? Печатка, подпись. Во-вторых, Алексей перед началом процедуры проверки подписей прислал мне те требования, которым должны соответствовать подписи, собранные онлайн. Также он прислал мне документы, в которых указано, какие подписи признаются бракованными. Так вот, согласно процедуре, утвержденной и подписанной всеми участниками праймериса, браком признается только в случае тогда, когда человек в течение 3 дней не отказал ни по трем каналам связи, вот только в этом случае подпись признается браком. Во-вторых, у вас четко в документах написано, что я должна указать место жительства. Место жительства, согласно белорусского законодательства, это место регистрации имущества. То есть это город, населенный пункт. В каждой из подписей был населенный пункт. Но даже отсутствие полного адреса не является основанием для признания подписи браком. Еще раз повторю, согласно вашим документам, которые были мне представлены и на основании которых я проверяла с командой подписи 224 человек, браком признается не ответ человеком в течение 3 дней по трем каналам связи. Как вы могли на следующий день, не соблюдая вот эти условия, говорить о недействительности или о бракованности моих подписей, когда 3 дня еще не истекло? Вы сами нарушаете те договоренности, которых вы достигли. 3 дні пасля чаго? Гэта першае пытанне. А па-другое, я не казаў слова «брак», я казаў, што подпісы не адпавядаюць тым крытэрам, якія былі запісаны. Каким критериям? Я вам дасылаў ад 3 лютага Так, рашэнне палітсавета. Калі Безусловно. ласка, зачытайце, вось я бачу, вы зрабілі раздрукоўкі. Да. Зачытайце патрабаванні да подпісаў. Подписи, собранные онлайн, должны иметь прозвище, дату нараджэння, место регистрации, контактный телефон, e-mail. Я принесла также копии своих подписей, чтобы вы мне показали, где здесь нету места регистрации. Место регистрации – это город. Ну, складана з юрыстам размаўляць, натуральна, таму што мы больш займаемся палітыкай, для нас месца рэгістрацыі — гэта ўсё ж таки тое месца, дзе знаходзіцца чалавек. Ну, калі вы ўжо узялі на сябе функцыю цэнтр выбаркама праймерыс, то вы павінны і юрыдычна ўсе нюансы как бы При этом я прытрымлівацца. Предлагала свою подпись, свою помощь в том, чтобы привести документы, штаб, ну, документы, которыми руководствуется штаб, в надлежащий вид, используя мой юридический опыт работы в Республике Беларусь. Я понимаю, в какой стране мы с вами работаем. И тем более мы должны с вами обеспечить Ганна Анатольеўна, безопасность всех тех у мяне людей. тады зноўку пытанне. Вы казалі, што вы самі правяралі ўсе подпісы. Казалі такое? Я говорила, что мы вместе с командой проверяли свои подписи. Да, мы действительно видели там 2020 год, но все равно исключить человеческий фактор не имеется возможности. Чаму вы не выправілі? Чаму Что? вы не патэлефанавалі чалавеку і не выправілі? Вы плохо услышали. Мы обзванивали, мы говорили людям спасибо, мы предупреждали, что вы будете звонить, и мы говорили о том, я не могу заставить человека оставить свои персональные данные без гарантии того, что эти данные не будут разглашены. И если человек добровольно желает оставить свои персональные данные, в том числе адрес места жительства, он это делает. Я не имею сегодня возможности обязать его это делать. Окей, значыцца, адзінае, што магу сказаць, што мы як партыя Партыя не зразумелі, што месца рэгістрацыі яно не падразумевае дакладны адрес рэгістрацыі гэтага чалавека. Вам не надо это понимать, вам надо открыть закон Беларуси и почитать об Ганна этом. Анатольеўна, яшчэ раз кажу про тое, што мы дэмакратычная арганізацыя, мы прымаем рашэнне галасаваннем. Чакайце, ўсё ж таки ёсць фармальны, як вы адразу сказали, такая штука, як частка галасоў была прызнана неадпаведнымі. Менавіта гэта я да, не неадпаведнымі, а не запоўненымі у адпаведнасці. Але Ганна Анатольеўна зараз і гэта- даводзіць, што ўсё было ў адпаведнасці з тымі патрабаваннямі, якія былі дасланы. Пожалуйста, читайте вы. Я не спрачаюся з тым, что там напісана. Это подписано. Зноўку у мяне стаіць размова, што месца рэгістрацыі для мяне гэта адрас, а не горад. Таму ну, тут не ведаю, Зміцер, адчыняйце, як кажуць, праз кампутер зараз закон аб уліку грамадзян. Я думаю, што Ганна Анатольеўна падрыхтавалася. Я вам только что, да, его сказала, что местом жительства гражданина признается местонахождение жилого помещения, населенный пункт, указанный в документе, удостоверяющий личность, либо местонахождение имущества. Толькі населёны пункт. Тады у нас пытанне у пашпартах на наяўнасць адреса дакладнага. Гэта для чаго? Гэта што? Это Я адчыню пашпарт. Да, пожалуйста. Мы сейчас говорим про то, что должно быть указано. Вы поставили только это. Зарегистрирован. То бок гэта зарегистрирован, гэта месца рэгістрацыі у мяне. Это іншая адзнака. И вы зарегистрированы вот по такому адресу. А если вы написали место регистрации в ваших документах, то вот по итогам прочтения ваших документов вы получили мои подписи, которые соответствуют тем требованиям, которые вы заложили в ваши бумаги. Поэтому по формальным признакам, и еще раз повторяюсь, даже отсутствие полного адреса места жительства не является основанием для признания подписи недействительным. Потому что в этих же ваших документах четко написано, что недействительным или бракованным может быть признана подпись только в том случае. У гэтых документах про недействительные и небракованные не написано. Яны написаны ў зусім іншым рэгламенце праверкі. Ідзе размова менавіта пра патрабаванне да подпісаў. І я не кажу, што гэта бракованыя подпісы. Бо натуральна, наколькі я памятаю даклад старшыні кантрольнай камісіі, ён сказаў, што тэлефанавалі нават па тых, дзе няма гэтых адрасоў. Тогда какой формальный признак? І пытанне, і самае цікавае, калі людзям задавалі пытанне, ну, ён просто распавядаў: «А вы ставілі ў інтэрнэце подпісы ці на паперы?» І тры чалавекі сказалі, хто не помніць, за каго сяброўка паставіла, а нехта сказаў: на паперы. Я так разумею, что до нас далучаюцца людзі з розных соцсетак. Вот, да прыкладу, ВКонтакте Елена Недвецкая піша: «Навошта ён кажа про пашпарт? В интернете регистрации нужен был только населенный пункт». Ну вот, то есть кажа, і размова про то, что сапраўды рэгістрацыя для нейкай там вот таких вот выпадкаў — гэта толькі населены пункт, не трэба указывать вуліца, нумар дома і нумар кватэры. Ну, пытанне, чаму не Возвращаем- трэба? Просто зноўку у мяне такое пытанне: что трэба было напісаць? То бок не месца рэгістрацыі, окей, а что трэба было напісаць? То, что вы хотите видеть. Если Мы вы хотите хотели видеть, бачыць тогда тое, вы так что и ў пашпарце. Так, вы тогда так и пишите. Место жительства, полный адрес жительства, улица, дом. Зараз месца жительства у нас ўсё ідзе по пашпарту як месца рэгістрацыі. Вы спросили, я вам ответила. Но давайте еще раз поставим все акценты правильно. Согласно решению вашей политрады, брак, не отказ в течение 3 дней через три способа связи. Какие из моих подписей не соответствовали этому, и как вы могли не Я вам не казаў, што подпісы бракованыя. Я вам казаў, што недакладна аформлены дакумент. Это не основание не признавать подписи Гэта, недействительными. Для мяне як для чалавека гэта основание зразумець, что калі была проверка з вашага боку, то вы больш паверхнасна аднесліся: у кагосьці быў адрас, у кагосьці не было. Тут зноўку пытанне, что гэта было, чаму вы ад людзей тады цалкам не патрабавалі толькі горад? Потому что этого требования не содержалось в ваших документах. Если бы это требование четко было прописано в ваших документах, я бы эти ошибки также исправила. И это я еще не говорю о том, что вы не исполняли скрипт. Потому что вы не исполняли скрипт. Скрипт гэта быў рэкамендаваны. Рэкамендаваны. Добра, тут сапраўды вельмі шмат можна спрачацца. У Ганны Анатольевны, як у юрыста, сваё бачанне, у нас, у людзей, вот як далёкіх ад юрыспрудэнцыі, іншае бачанне. Сапраўды, калі пытанне ідзе там рэгістрацыя, я лічу, что трэба указваць поўны адрес. Відаць, вот калі по заканадаўству гэта не так, не разобраліся, але Ганна, но опять же таки здесь встает тогда вопрос, если вы говорите про доверие. Вот я доверяю тем подписям, которые я собрала, да, и я доверяю Алексею, что он будет соблюдать те требования, которые подписала его структура. Но, насколько я вижу, это не соблюдается. Але давайте глядзець праўдзе ў вочы. Калі размова ідзе про тое, что потым рашэнне аб рэгістрацыі кандыдатам прымаецца кансенсусам усіх удзельнікаў праймерыс, то нават у тым выпадку, калі б не было ніякіх пытанняў да сабраных подпісаў, узнікла бы пытанне, скажем, з боку пэўных структур: вот рэгістраваць ці не рэгістраваць. Вот я разумею так со слова Алексея, что у Беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Грамада» былі прэтэнзіі да ваших выказванняў у інтэрв'ю там у інтэрнэце, і, маўляў, таму вот яны все адно прагаласавалі супраць. Так я разумею, нават калі по подпісам не было пытанняў? Но, скажем, у нас ўсё роўна галасы размеркаваліся по-рознаму, але большасць сказала тады, что не пропускаем, галасуем супраць. Таму А можна я удакладню? Я так зразумеў, что не допустили бы, нават калі б галасы, подпісы ўсе былі по это самое. А что конкретно вам не спадабалася у выказванні Ганны Анатольевны? Самая першая запіс на праз дзень, як толькі яна ўвайшла ў працэдуру праймерыза: «Вас что, Козлов с Ярмошина покусала?» Гэта самае першае. Так, а какое отношение? Гэта адносіны да удзельнікаў кампаніі народнага галасавання, то бок да той арганізацыі, якая была у арганізатарам гэтага праймераза. Гэта одно. По-другое, Ну, извините. Самае што цікавае, гэтыя подпісы былі яшчэ ў мяне, то бок ні Казлоў, ні кантрольная група іх не бачылі, я іх перадаў толькі 21 числа. 18 лютага ўжо з'яўляецца такая запіс, што Казлоў будзе нешта там усё правяраць. Потому что Козлов заявил об этом публично на одном из мероприятий. Это слышали Ганна все. Анатольевна, вы таксама публічна заяўлялі, што вы сабралі 300 подпісаў. Да. Но, но так как требованиями ваших документов предусмотрено только 200, я предоставила вам 224 или 220. Але ў дакументах вы написали 225. Потому что я посчитала 225. Вы, опять же таки, вы тоже не пригласили меня для того, чтобы вместе пересчитать эти подписи и предъявить какие-то претензии. Я только потом узнала, что есть несоответствие. Вот у меня, я считала, у меня получилось 225 строчек. Ну, спісы у вас, спісы у нас Да. таксама ёсць. Пожалуйста. Вы пералічылі, я думаю, що пераўпэўнілі, што 224. 225. Таму Я хто написала што, хто 220. што дзе сказаў, калі гэта не з'яўляецца, ну, я не ведаю, можа, Казлоў нешта і казаў. Гэта яго справа. Але я Так не я к Козлову упэўнены и обращалась в своем але я не посте. Але як вы звярталіся? Как? А что? Подождите, так Козлов — это его прозвище, фамилия. Я не имею права к человеку обратиться по Ермошина фамилии? покусала. Какая разница? Я не понимаю здесь никаких. Ну, То есть Козлов — это его фамилия. Ермошина — это тоже фамилия. А «покусала»? «Покусала» — это глагол, который даже не является оскорблением. В чем вопрос? Пытанне менавіта ў тым, як вы гэта преподносілі. То бок менавіта для мяне, як для чалавека, гэта з'яўляецца, ну, не абразай, бо сказаць там «ты чалавек недалёкі», гэта таксама быццам бы як і не абраза, і ў суд не падасі. Але гэта з'яўляецца такім прыніжаючым чалавека. Гэта одно. Я, да, обращалась к нему даже на «вы», но ладно, это останется на вашей Я не кажу, что вы совести. На яго на ты, ты казалі, я просто кажу про чалавека. Калі вы скажете чалавеку нешта такое, что ну Ведаеце, а што я такога сказала? А нічога такого не сказалі, просто стаўленне да вас стала горшым. Ганна Анатольевна, добра, не будем чапаць вот Ярмошыну і кусала яна там ці не кусала Мікалая Козлова, але і далей вы так дастаткова, скажем так, ну, цікава для журналістаў выказваліся. Скажем, калі там Лебедька с Козловым — это палітычныя жабракі, Севярынцу дасталася. І вот ўсё ж таки паліткарэктнасць, вот яна мусіла быць ці не мусіла быць? Ці вы вот, як вы ставіцеся сёння да вот сваіх выказванняў? Насколько я знаю, все присутствующие здесь, в этой студии, и все участники праймериз выступают за демократический принцип. Свобода слова – это есть основополагающий принцип демократии. Вот я высказываю свою точку зрения. При этом эта точка зрения находится в абсолютно правовой плоскости. Я не позволяю себе никаких оскорбительных выпадов, я не позволяю себе приступать или нарушать закон. И я руководствуюсь принципом свободы слова. И я помню о тех границах, что моя свобода заканчивается там, где начинается ваша. Алексей, вас толькі што абвінавацілі ў тым, што вы дэмакратычная партыя, структура супраць свабоды слова. Мы дэмакратычная партыя, якая вырашае, з кім мы будзем працаваць. Размова, яшчэ раз паўтару, я гэта казал ужо, што усе гэтыя структуры палітычныя так ці інакш далей на адзінага кандыдата будуць працаваць па зборы подпісаў. І я скажу так, што вялікага жадання вось магчыма збіраць подпісы за Ганну Анатольевну, у нас яно адпала вось пасля гэтых, ну, мяне. Таму што да праймерыза я з Ганнай Анатольевнай сустракаўся, можа, 2 разы у жыцці і, ну, быў нейтральных стасункаў. Вось. Далей зноўку пытанне даверу. Я бачу раздрукоўкі, можа, і ваша заява ёсць там, аб тым, што папярэджваеце об адказнасці. Да, конечно, у меня есть мое заявление об объявлении моратория. Вы хотите его зачитать? Я хочу, каб вы зразумелі, что у нашай недэмакратычнай дзяржаве папярэджваць аб адказнасці гэта для нас вельмі, ну, неяк складана. Алексей, вы на какой свет переходите дорогу? Я пераходжу на зеленое святло. По какой причине вы переходите свет? Потому что боюсь заплатить штраф. Значит, вы соблюдаете законы Республики Беларусь. И если вы демократ и соблюдаете их в одном, вы не можете избирательно говорить здесь. Я их выконваю, потому что я боюсь заплатить штраф. Выбачайце, прызнаюсь, як кажуць, скелет у шафе, але ў якім-небудзь горадзе Вільнюсе на маленькой вулачке я перахожу на чырвонае святло. То есть и вы хотите сказать, что вы позволяете себе быть приверженцем демократических принципов и говорить о том, что вы сегодня не будете соблюдать тот или иной закон, потому что он вам не нравится в Беларуси? Часам я не буду... И вы готовы брать на себя ответственность и подводить под нарушение законодательства других людей? Якую адказнасць і якога заканадаўства? Мы з вами таксама адну сустрэч, калі вы прынеслі гэтую заяву, я вас попросил удакладніць, што вы маеце на ўвазе. Вы мне параілі пачытаць выбарчае заканадаўства. Я скажу так, што я яго ведаю, ну, не на 100% там кожны пункт, але вельмі нармальна, таму што, ну, яшчэ плюс права выбара, ёсць такая кампанія па назіранню. Я вымушаны закон гэта ведаць. Если мы... Што датычна закона аб палітычных партыях, калі вы сказалі наступнае, я яго ведаю яшчэ лепш, таму што партыйнае справаводства ляжыць на мне. І калі б вы мне сказалі хоць нешта, сослались на што-небудзь больш дакладнае, я б тады зразумеў, пра што вы вядзеце размову, пра якую адказнасць, на што вы кажаце. На сёння я пакуль што так зразумеў, што вы спрабавалі недзе зноўку з нашай перапіскі, штаб якой арганізацыі гэта з'яўляецца. Калі вы спрабавалі перанесці, што народнае галасаванне кампанія гэта арганізацыя як незарэгістраваная арганізацыя, тады этот, то бок калі бы патлумачылі, што вы пад гэтым маеце на ўвазе, было б добра. Карацей кажучы, Ганна Анатольевна, запалохалі вы так усіх, что вот, Чтобы не быть такими заполоханными, я как раз-таки предлагала свою помощь в том, чтобы подготовить С правовой точки зрения все необходимые документы. Я говорила: да, давайте я вам помогу. У меня есть 25-летний опыт работы юристом в этой стране. У меня даже есть уже трехлетний опыт написания законов и ну, проектов законов. Я согласна помогать. И я только за то, чтобы у нас была конструктивная работа. Потому что мы все здесь объединены одной единственной целью – демократические изменения в Республике Беларусь. Мы за это все сегодня призываем людей и ведем вот такую активную политическую кампанию за демократические изменения. И начинать эти демократические изменения прежде всего нужно с себя самих. Если мы декларируем эти принципы, мы их придерживаемся. Если у нас задекларирован принцип добросовестности и разумности участников, значит, мы его соблюдаем. А когда кто-то вешает на себя ярлык «кандидат» и начинает окучивать регионы, это ненормально. И вы, как ИО штаба или, я не знаю, ваших полномочий, должны были первыми пресечь это нарушение основополагающего принципа. И вы точно так же должны были доверять. Вы павінны былі спыніць Паўла Севярынца, які паехаў ўжо па рэгіёнах да таго, як была И не только рэгістрацыя. Поехал. И не только Павел Северинец грешит этим. Алексей, Кроме того, если мы возвращаемся, то как может человек, будучи кандидатом, точно так же представлять юридическое лицо или организацию, политическую партию? Ну, Как, у него здесь есть прямая заинтересованность. Мы ругаемся. Я вас разумею, я вас гэта чуў. Гэта тое самае, что ну, не ведаю, зараз, можа, дрэнны прыклад, прэзідэнт дзеючы балатуецца на пасаду прэзідэнта, ён сабе Но вы же против этого. Гэта, да, мы, Вы же против, вы же сами говорите, что это использование не, административного выбачайце. Ресурса. Выкарыстанне адміністрацыйнага ресурса так ці інакш будзе. Но вы же против этого. Так начинайте с себя. Дайце сказаць, не. Дзякуй. Ідзе размова менавіта пра тое, што кандыдаты, яны з'яўляюцца кіраўнікамі сваіх палітычных структур. У гэтых кандыдатаў, у гэтых палітычных структур ёсць свае статуты. У адпаведнасці са статутамі яны выконваюць, прадстаўляюць свае структуры ў Беларусі і за межамі краіны. І вось я учора задаваў, падаецца, ці не задаваў пытанне, што павінны былі рабіць там Губарэвіч, Казлоў, пакінуць пасаду? Нет, вы спросите у меня, они должны были. Я не буду вас спрашивать. А, я, да, Как окей, юриста. Спрашиваю. Как юриста. Я, ну, Я знаю статуты Объединенной громадянской партии так само. Так вот, они могут решением политсовета, например, уполномочить иное лицо представлять их интересы при участии в праймериз. Такое ў статуце есть? Да. То бок, калі там запісана фраза «прадстаўляе, кіраўнік партыі прадстаўляе партыю ў краіне і за мяжой», Это не означает, что он не имеет права передать эти полномочия иному лицу на основании решения Ну, я политсовета. просто Я думаю, что и у вас в уставе. У нас у статуце прапісана, што калі старшыні партыі няма, то выконвае яго функцыі першы намеснік старшыні. Ну, у вас так. Давайте да іншага. Алексей, все ж таки вот такая ситуация. Ганна Анатольевна як юрыст даводзіць, что вот тыя прэтэнзіі да подпісаў там, скажем, да, якія былі, яны несправядлівыя. Ці ёсць магчымасць Неабаснаваныя. Неабаснаваныя, да, добра. Калі ці ёсць магчымасць сабрацца яшчэ раз с улікам гэтай інфармацыі, перагледзець там, можа быць, тады сваё рашэнне наконт подпісаў, а можа, тады і наконт і рэгістрацыі? Я задам просто пытанне: навошта? Каб аднавіць справядлівасць, высокапарна так Я скажу. яшчэ раз скажу, што Ну, справядлівасць ну, гэта тэрмін хорошы, але ёсць яшчэ і пытанне даверу і магчымасці далейшай супрацы. Такім чынам, Ганна Анатольевна, страцілі вы давер усіх астатніх структур. А скажите, а что с тымі 500 еўрамі, якія Ганна Анатольевна внесла? Я памятаю учорашнюю размову по тэлефоне, але на ўсялякі выпадак прынёс з сабой, каб аддаць Что? Унёсак кандыдацкі. Но я не по вам его праймеризу. Давала. Правильно, вы давали Ён кіраўніку выконваючы штаба. абавязкі. Но я не давала его. Я вот специально тоже посмотрела документы. Там была написана другая фамилия. И там было именно физическое лицо. Поэтому, ну, я не имею сейчас. Ну, то есть Ну, зноўку пытанне вось просто да Ганны Анатольевны, наколькі яна гатовая зараз забраць сродкі ад мяне, і у распісцы будзе напісана, што сродкі былі перададзены Барысаву і для праймерыза тут. Ганна Анатольевна, ці А гатовыя если вы от Стоп. Алексея прынять назад свае 500 Стоп, евро? Стоп. Тогда, Алексей, рассказывайте, пожалуйста, весь наш разговор. С вами? Размова заключалась у тым, что вы хотите бачыць дакументы, на падставе якой вас не зарэгістравалі праймерызы. Да. Все. Ну, а Документы ёсць? Дакументаў няма. А, Так я таму і кажу, што я памятаю размову, дакументаў няма, але на ўсялякі выпадак грошы прывёз. То есть тогда мы опять говорим о том, что, не имея документов, я сейчас не имею официального подтверждения своего неучастия в праймерис. Я очень уважительно отношусь к тем людям, которые участвовали в пресс-конференции. Я доверяю их словам, но как юрист я верю только лишь бумагам. Поэтому Ну, прасцей кажучы, пакуль няма загада па прадпрыемстве аб звальненні чалавека, ён мусіць выконваць свае абавязкі. Такім чынам, калі там бліжэйшая паездка па рэгіёнам? Пасля заўтра, пятніца. Завтра то Ганна Анатольевна можа на поўным паставе праве ехаць разам з астатнімі. Ехаць можа, як любы чалавек, грамадзянін Беларусі. Іншае пытанне, наколькі ёй там будзе мадэратарам прадстаўлена магчымасць сказаць. У бюлетэні дакладна прозвішча Канапацкая адсутнічае. Ну, яе ж афіцыйна не Вот мы и возвращаемся к вопросу доверия, к вопросу легитимности, к вопросу исполнения требований тех документов, под которыми стоят подписи пяти структур. Ганна Анатольевна, ну вот калі уже зашла размова про давер, няма у палітычных структур астатніх пяти, скажем так, даверу? Кто вам сказал? Я так поняла, что только, Толькі ў дваіх. Толькі ў дваіх. Добра, у дваіх, но уже две ўсё одно не могуць з вами супрацоўнічаць у любым выпадку, раз не давяраюць, і ўсё астатняе. Ну добра, сёння не прынёс Алексей з сабой гэтую паперу аб нерэгістрацыі вас афіцыйную з пячаткай, заўтра прынясе. Что далей? Якія у вас планы? А Для, работать, для, Ганны, работать. для Ганны Канапацкай выбарчая кампанія 2020 года закончилась? Вообще избирательная кампания любого года, будь то президентская и парламентская, начинается с момента ее оглашения на основании либо указа президента. Афіцыйнага абвяшчэння пачатку кампаніі. Да. Добра, а вы А поэтому аб'явіце свае планы пасля афіцыйнага абвяшчэння? Да, безусловно. А чаму не зараз? Потому что сейчас у меня нет оснований это сделать. Ну, усе ж могуць сказаць, што я планую взять удзел у выбарчай кампаніі. А вы нават так не можете сказать? Нет, почему? Я могу сказать и благодарна, например, Алексею, что сегодня он подтвердил, что я имею возможность участвовать, пока еще имею возможность участвовать в кампании Праймериз для того, например, чтобы понимать, кто как работает, для того, чтобы, там, например, в дальнейшем Ну, работать гэта не вместе. Толькі нават калі вы атрымаеце афіцыйную паперу, як кажуць, зал будзе адчынены, то бок вы нават калі і афіцыйна ўсё пацвердзіцца, вы сможаце на сустрэчу прыехаць на любую. А здесь, видите, демократические принципы исполняются в надлежащем Добра, образом. я перафразую сваё пытанне на заканчэнне. Скажите, а Ганна Анатольевна Канапацкая будзе незалежным ад усіх, ад улады, ад праймерыс, ад усіх астатніх кандыдатам, прэтэндэнтам у кандыдаты на выборах 20 Свое года? Решение об участии в избирательной кампании по выборам президента Республики Беларусь будут озвучены мной после официального объявления старта выборов избирательной кампании. Ну і яшчэ просто вот хацелася б ваше меркаванне. Вот буквально вы узгадалі, быў у нас в эфире Анатоль Лябедзька, відэаблогер, і Стась Карпаў. Мы гаварылі про мараль і выборы, наколькі яны сумяшчальныя, і ён казаў, что таким вот рашэннем усе астатнія удзельнікі праймерыс абаранілі чыстае і светлае імя праймерыс ад вот Ганны Канапацкай. А Вот я як вы шкоду нанеслі ці Я не? Считаю, что своим решением праймери, руководство, ну, наверное, даже не праймерис, а как раз-таки руководство вот этих политических структур, которые приняли это решение, нанесли вред гражданскому обществу Беларуси, которое верило в то, что хоть где-то будут в Беларуси реализованы демократические принципы. И они как раз-таки своим решением ограничили мое право и право граждан на участие Я хочу крыху патлумачыць, что наше аб'яднанне — гэта не просто механізм для любога, то бок прыйшоў бы до нас, ну, не ведаю, там Иванов. Гайдукевич. З такім же працэдурамі, сказаў бы, что хочу удзельнічаць. Но мы разумеем, что ніхто за яго з пяці структур працаваць не будзе, і просто так свае высілкі, намаганні рабіць для того, каб яго павазіць па рэгіёнах і ён прапіярыўся, гэтага рабіць ніхто не будзе. Тое самае пытанне, яно, зноўку кажу, у нашай партыі яно ўзнікла вось пасля ваших пастоў у Фейсбуку, у сацыяльных сетках, что чалавек, які дазваляе сабе гэта рабіць вось у камандзе, як кажуць, як вы казалі, что мы працуем разам, ну. У нас мы объединены общей целью: демократических изменений в Беларуси. Адзінай мэтай. Вось, на жаль, такія выказванні, яны нас не яднаюць. Тым не менш, вот не далі як учора нават ад дэмакратычных прадстаўнікоў дэмакратычнай супольнасці пайшлі абвінавачанні, что вот штаб поступіў так, як поступае Ярмошына. Ігора Лялькова пачытайце, да прыкладу. Давайте казаць, что гэта не штаб поступіў, гэта поступілі палітычныя арганізацыі. Добра, як на ваш погляд, такое рашэнне палітычных арганізацый ударыць ці не ударыць по іміджы праймерыз? Тут зноўку пытанне, что для нас зараз з'яўляецца імідж праймерыз. Гэта добра, але тады гэта павінна было быць там, не ведаю, хто-небудзь адзін заявіць: «Я аб'яўляю вялікі праймерыз, хто хоча, цалкам далучайцеся, але прыводзьце з сабой свае каманды». Мы аб'ядналіся камандамі і шукалі тых людзей, дзе які нас усіх задаволіць, якую задаволіць народ. На жаль, я зноўку казаць, что народ там за Ганну Анатольевну ці супраць, я не скажу, але нават у наших палітычных структурах яе гэтыя ўсе выказванні, яны вызываюць вось такі, ну, такое, ну, часам абурэнне. При этом очень многие люди, в том числе из Громады, которые ставили свои подписи в мою поддержку, я была очень удивлена, но тоже говорят, что, Анна, в любом случае, держитесь, мы с вами. И ну, я очень благодарна. Ну, таким чынам кожны, я так разумею, застаецца пры сваім рашэнні. А я ў такім выпадку чакаю, Ганна Анатольевна, ад вас рашэння аб працягу удзелу, можа быть, нават, ну, хутчэй за ўсё, па-за межамі праймерыз у гэтай выбарчай кампаніі. Як вы кажаце, ёсць людзі, якія згодныя і далей з вами супрацоўнічаць. Дзякуй вялікі. Ганна Канапацкая, Алесь Сігаеў, Алексей Сігаеў, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.